Ратуем лес от жука-караеда. Барацьбу з небяспечным насякомым на Віцебшчыне вядуць сотні супрацоўнікаў лясгасаў і дзесяткі адзінак тэхнікі. Фінал кастынгу на тэлеканале «Віцебск» працягваецца. Сярод прэтэндэнтаў на перамогу Дар'я Аль-Хаджры, адна з самых крэатыўных, смелых і ўпэўненых у сабе. Барацьба на дыстанцыі ў 20 кіламетраў. Віцебск упершыню прымае чэмпіянат Рэспублікі Беларусь па спартыўнай хадзе. Вітаю вас у эфіры навіны Віцебскай вобласці, у студыі Артур Смалякоў. Маленькі і шкодны жук-караед, як распазнаць і змагацца са шкоднікам. У некалькіх раёнах краіны прызнаюць спецыялісты, сітуацыя складаная. Барацьбу з небяспечным насякомым вядуць сотні супрацоўнікаў лясгасаў і дзесяткі адзінак тэхнікі. Пра маштабы заражэння жуком-караедам лясоў Віцебскай вобласці і метады барацьбы са шкоднікам на прыкладзе багушэўскага лясгаса эксперты ў матэрыяле Юліі Устінавай. Сосновым лясам Витебской области погрожают вершинный и шестизубчатый караед. Атака некальких тысяч маленьких жуков-караедов здольна знішчыць вялікае здаровае дрэва за 2 тыдні. Жоўтыя верхавіны соснаў – прыкметы таго, што на дрэвах пасяліўся караед. Маленькі і шкодны, памерам крыху больш за 2 мм. Пражэрлівы жук марнуе гектары лесу. І кожны дзень з'яўляюцца новыя заражаныя ўчасткі. Асноўная прычына – умовы надвор'я. Стала менш ападкаў, панізіліся грунтовыя воды. За недахопу вільгаці слабее імунітэт дрэва. Галоўная мішень караеда – аслабленыя і старыя хвоі. Каб спыніць шкодніка, хворыя дрэвы трэба выдаліць і вывесці. Лясгасы праводзяць санітарную высечку. Практики применения химичных сродков борьбы у гэтым выпадку няма. Распространение этого вредителя могут достигнуть таких масштабов, что мы можем остаться практически без сосновых насаждений. Потому что интенсивность размножения настолько велика, что плотность их может увеличиваться, численность их может увеличиваться за сезон в несколько раз. Караед в настоящее время, мы обладаем информацией, что дает порядка 3 поколений. Раней караед ласаваўся елкамі ў паўночным рэгіёне, а сёлета ў рацыёне абжоры – сосны. Зараз больш за іншае пакутуе ад шкодніка багушэўскі лясгас. За караеда на вырубку пойдуць 4 гектары соснаў і яшчэ 154 гектары пад выбарачную санітарную вырубку. Ежедневно делаем осмотр насаждений сосновых. Если выявляем очаги, немедленно принимаем меры, проводим выборочно-санитарные рубки. Но если требует, это отводим сплошные санитарные рубки. Если будут далее засушливое лето, то эти очаги будут развиваться. Заўважыць жука-караеда вельмі складана, бо ўсё сваё жыццё гэтыя насякомыя праводзяць унутры дрэва. Але менавіта прафілактыка – самы эфектыўны спосаб барацьбы са шкоднікам. Прэвентыўныя меры даюць магчымасць паменшыць аб'ёмы паражэння. Каб кантраляваць колькасць насякомых, ляснічыя запрашаюць караеда ў ферамонныя пасткі. Выставляются феромонные ловушки на 2 вида вредителя, то есть вот в сосновых насаждениях это вершинный караед и шестизубчатый караед. Насекомое, чувствуя феромон, ударяется в эту ловушку и падает стаканчик. То есть потом мы приходим, считаем численность. Цікавы факт, у кожнай разнавіднасці жука-караеда ёсць свой малюнак хадоў. Па іх спецыялісты могуць вызначыць, якая парода караеда пасялілася ў дрэве. Сёння маштабы паражэння караедам лясоў Віцебскай вобласці адносна невялікія. Аздараўленчых мерапрыемстваў выбарачнай санітарнай вырубкі патрабуюць 2800 гектараў. Гэта 0,5% лясоў рэгіёну. Але ў цёплых сухіх умовах караед імкліва размнажаецца. Зараз шкоднік пад пільным наглядам леснікоў. Юлія Устінава, Леонід Табола, навіны Віцебск. Бацька за сына. Под Віцебском крымінальная сямейка жорстка пабіла наведвальнікаў кафе. 5 пацярпелі, з іх 4 апынуліся ў бальніцы. Абвінавачваемых сваякоў удалося аператыўна знайсці, нягледзячы на тое, што сын, каб пазбегнуць адказнасці, выдаваў сябе за пацярпелага і заявіў у міліцыю, што яго пабілі невядомыя. Следчы камітэт узбудзіў крымінальную справу аб асабліва злосным хуліганстве. З падрабязнасцямі Віктор Праліч. Здарэнне адбылося ў кафе пасёлку Руба. 30гадовы мужчына завязаў канфлікт з адпачываючымі, пасля чаго для яго далейшага вырашэння выклікаў на дапамогу бацьку. Апошні прыехаў з бітай і ножом.
Крымінальная драма разыгралася на гэтым танцполе. Узброеныя сваякі заляцелі сюды, выключылі святло і пачалі без разбору жорстка збіваць біты і раніць ножом прысутных. Пад руку раз'юшаных бацькі з сынам траплялі нават тых, хто не меў адносін да канфлікту. Атрымаўшы сатысфакцыю, крымінальны дуэт ускочыў машыну знаёмага і пакінуў месца здарэння. Сообщение о разборке в кафе в городском поселке Руба поступило на спецлинию 102 около половины 3-го ночи от сотрудника увеселительного заведения. Незамедлительно туда были направлены ближайшие наряды департамента охраны и патрульно-постовой службы милиции. Для задержания вооруженных преступников был введен специальный план, а также привлечены дополнительные силы из числа сотрудников милиции. В ходе оперативных мероприятий около 5 часов утра эта автомашина была задержана на выезде из города. У выніку нападу пацярпелі 5 чалавек, малодшаму 21, старэйшаму 26 год. Адзін з іх ад шпіталізацыі адмовіўся, траіх даставілі ў рэанімацыйнае аддзяленне бальніцы хуткай дапамогі, яшчэ аднаго ў абласную клініку. Зараз іх жыццям нічога не пагражае. Па факце следчыя ўзбудзілі крымінальную справу аб асабліва злостным хулиганстве. Следователями, кроме осмотра места преступления, проведен осмотр автомобиля Volkswagen Golf, на котором передвигался подозреваемый. В ходе этого осмотра изъяты следы крови, а также отрезок железной трубы. Также проведен осмотр дома в Витебском районе, в котором в последнее время проживал 49-летний подозреваемый, это отец. В результате осмотра обнаружены предметы одежды и обуви со следами крови, которые изъяты для проведения экспертиз. Падазраваемыя бацька і сын затрыманы, гэта не першы іх крымінальны вопыт. Зараз эксперты адказваюць на пытанні следчых аб цяжкасці траўмаў як пацярпелых, так і падазраваемых. Расследаванне справы працягваецца. Віктор Пралеч і Сергей Котаў. Навіны Віцебск. Фінал кастынгу на тэлеканале «Віцебск» працягваецца. Прэтэндэнтаў на перамогу засталося ўсяго 5. У апошнім этапе ім трэба самім знайсці гасцей і справіцца з прамым эфірам вечерняга «Віцебска» ў ролі вядучых. Напярэдадні фіналу мы яшчэ раз знаёмім тэлегледачоў з найбольш стойкімі героямі адбору. Сярод самых крэатыўных, смелых і упэўненых у сабе Дар'я Аль-Хаджры. Педагог, волонтер, организатор и авен по гараскопу. Усё гэта пра Дар'ю Аль-Хаджры. Яна з дзяцінства захапляецца творчасцю. Пакарала мастацка-графічны факультэт ВДУ, асвойвала вакал у брэсцкім музычным каледжы, выступала як танцор, працавала харэографам і нават удзельнічала ў папулярным украінскім шоу «Танцуюць усе». Кастынг на телеканале «Витебск» для Дар'и – цікавы челлендж и чарговый выклик. Я очень часто путешествую и изучаю языки. Могу разговаривать на 4 языках. Если хотите, могу что-нибудь сказать по-арабски. Ну, давайте начнем с арабского. Ахлин ва сахлин, шукран, кейф халика. И? Как вы? Я отношусь к тому поколению, которое все еще помнит, кто такой Владимир Познер, но при этом интересуется одновременно в данный момент такими одиозными личностями, как Юрий Дудь. В день, когда я отправляла анкету, меня уговорили друзья, это было наспор, и подумала, а почему бы и нет, и плюс ко всему хочется урвать хорошие комплименты и хочется урвать хороший совет. Харизма, энергия, напор и упэўненасць у сабе – такие якости адзначаюць члены журы кастынгу. Чароўны голас и импозантная манера гаворкі, комплименты ад чытачоў асабістага інтэрнэт-блога фіналісткі адбору. Яна вывучае гісторыю азіяцкіх краін, спраўляецца з усімі заданнямі на ура, арганічна выглядае і гучыць у ролі новай зоркі тэлерадыёэфіра. Уменне трымацца свабодна – яе галоўны козыр у фінале, упэўнены вядучы вечерняга Витебска Иван Паюченко. Она самая активная из всех участников, потому что все общаются в чате, и она общается больше всех, задает больше всех вопросов, но вопросов по существу и по делу. И я должен сказать, что после объявления результатов предыдущего этапа, когда мы сказали, кто пройдет в следующий, кто будет в финале, она была первой, кто предложил тему, она первая определилась с гостями, она первая написала сценарий, поэтому... Мне кажется, что в характере этой девушки заложено лидерство. Ставить перед собой конкретные мэты, а не мроить чымсьці туманным. Жыццёвая крэда Дар'и Аль-Хаджры. Фіналістка кастынгу разумее, што працы на шляху да будучай прафесіі яшчэ шмат, але першыя крокі атрымаліся смелымі і упэўненымі. Артур Смалякоў, навіны Витебск.
Я вярнуў Шагала дадому. Гэтыя словы сталі эпіграфам да вечара паэзіі і аўтарскай песні, прысвечанага 86-й гадавіне з дня нараджэння вядомага віцебскага паэта Давіда Сімановіча. Так супала, што дзень нараджэння Давіда Рыгоровіча 26 чэрвеня стаў яшчэ і датай вызвалення Віцебска ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Гэтую сувязь многія, хто сабраўся ў гэты дзень у арт-цэнтры Марка Шагала, адзначалі на вечары памяці. Як і важкі ўклад Сімановіча ў вяртання імя Марка Шагала на радзіму. А яшчэ спявалі песні на вершы Сімановіча, успаміналі эпізоды з яго жыцця. Своеасаблівым падарункам да дня нараджэння паэта стала публікацыя ў 6-м чэрвеньскім нумары часопіса «Полымя» і падборкі яго вершаў у перакладзе на беларускую мову. Літаратурна-мастацкі часопіс «Полымя», старэйшае літаратурна-мастацкае выданне Беларусі. У мінулым годзе мы адзначылі 95-годдзе. Сумесна з музеем Марка Шагала падрыхтавалі праект у памяць пра Давіда Сімановіча. І вось у гонар гэтай акцыі, якая нарадзілася, уже зрабілася добрай традыцыяй для Віцебска, мы распаўсюдзілі Віцебск на ўсю Беларусь, на ўсю беларускамоўную аўдыторыю, надрукаваўшы ў рубрыцы «Спадчына» пераклады класікаў сучасных беларускіх паэтаў, вершы Давіда Сімановіча ў перакладах. Такія вечары паэзіі ў дзень нараджэння Давіда Сімановіча яго сябры і прыхільнікі творчасці вырашылі зрабіць традыцыйнымі і кожны год ладзіць іх у арт-цэнтры Марка Шагала 26 чэрвеня. Сёння ўпершыню Віцебск прымае чэмпіянат Рэспублікі Беларусь па спартыўнай хадзе. У ім прымаюць удзел прадстаўнікі амаль усіх рэгіёнаў краіны. Па выніках спаборніцтваў вызначацца прэтэндэнты ў склад нацыянальнай каманды, якая прыме ўдзел у чэмпіянаце Еўропы. Ён пройдзе ў жніўні ў Германіі. За барацьбой на дыстанцыі 20 кіламетраў сачыў Сяргей Місурагін. Зараз стала модным праводзіць спаборніцтва ў рэгіёнах, і прадстаўнікі спартыўнай хады ў гэтым плане не сталі выключэннем з правілаў. Тым больш, што менавіта віцебскі спартсмен Александр Паташоў стаў чэмпіёнам свету ў гэтым відзе спорту ў 90-х гадах 20-го стагоддзя. Віцебск доўга не прымаў рэспубліканскіх турніраў, і цяпер гэта несправядлівасць выпраўлена. Чемпионат Беларуси, он непосредственно, часть спортсменов уже отобрана на чемпионат Европы, они будут контроль формы и на данный момент сейчас кто-то еще, кто не отобрался, здесь имеет шанс показать норматив для участия в чемпионате Европы, поэтому чемпионат страны – это серьезный старт. Спаборніцтва ладзіцца на праспекце Перамогі, даўжыня дыстанцыі 1 кіламетр. Такіх кругоў спартсменам трэба зарабіць 20. Барацьба на дыстанцыі ідзе пад пякучымі праменямі сонца і строгімі позіркамі шматлікіх суддзяў. Справіцца з гэтым напружаннем і апярэдзіць канкурэнтаў разлічвае і фаварыт турніру Александр Ляховіч. Спартсмен добра пачаў сёлетні сезон, але потым на месяц выбыў са строю. Цяпер трэба наганяць страшнае, каб трапіць у склад нацыянальнай зборнай. Сегодня довольно жарко, будет сложно, конечно, показать сильный результат. Скажем, на все, что мы готовы, все постараемся сделать. Потому что эти соревнования идут как отборочные на чемпионат Европы, потому что я еще не отобрался. И если я здесь относительно хорошо выступлю, то это будет идти как гарантом моего участия на чемпионате Европы в Берлине. У спрэчцы жанчын на месца ў саставе нацыянальнай каманды таксама прэтэндуе некалькі спартсменак. Сярод іх і прадстаўніца Брэсцкай вобласці Анастасія Яцевіч. Раней яна выступала ў хадзе на 50 кіламетраў, зараз змяніла дыстанцыю і аспрэчвае лідарства на 20. Тут патрэбна некалькі іншая тактика и стратегия. Это моя дистанция, я ходила, как говорится, 20 лет ходила 20, в этом сезоне перешла на 50, поэтому я думаю, что скорость осталась, мастерство есть, поэтому будем выигрывать. Чэмпіянат будзе ладзіцца на працягу 2 дзён. Імёны прызёраў і пераможцаў стануць вядомы ў чацвер, 28 чэрвеня. А праз месяц айчынныя спартсмены правядуць апошні рэспубліканскі старт, па выніках якога спецыялісты назавуць канчатковы состав зборнай Беларусі да ўдзелу ў чэмпіянаце Еўропы. Сергей Місурагін, Ян Пчэльнікаў, навіны Віцебск. І на гэтым выпуск навін завершаны. Я з вамі развітваюся. Удалага дня.
У ближайшие сутки по области чакаецца пераменная воблачнасць без ападкаў. Ветер паўночна-ўсходні 5-10 метров за секунду. Температура паветра ночью плюс 13-18, днем плюс 24, плюс 29. У Витебску пераменная воблачнасць без ападкаў. Ветер паўночна-ўсходні 5-10 метров за секунду. Температура паветра ночью плюс 13-15, днем плюс 25, плюс 27.